Уладзімір Караткевіч, нямоглы бацька. Кароткі змест. Быў калісьці, у старажытнасці, у людзей на зямлі паганы звычай. Як толькі бацькі робяцца нямоглымі, не могуць працаваць, то іх звозілі з дому ў лес. І яны там паміралі. Такі быў закон. І хто закон атрымаўся, таго хвалілі, а хто закон не выконваў, таго забівалі. Аўтар кажа, адвозіў чалавек у лес старога бацьку і ведаў. Ягоныя дзеці тое самае з ім зробяць. Як ты віншуеш, так і табе дзякуюць, бо жылі гэтыя людзі па адзіным законе карысці. У адной лясной вёсцы жыў адзін малады чалавек, Пятро. Ён вельмі любіў свайго тату і таму не збіраўся яго звозіць на пагібель. Гэта значыць, Пятро не збіраўся выконваць дзеючы закон. Але абаронца закону, ягоны сусед Гнат, калі ўбачыў, што бацька Пятра ўжо не можа выконваць хоць якую працу, нагадаў Пятру, што надышоў ужо час прыбіраць з гэтага свету нямоглага бацьку Пятра. Пятро не надаў гэтым словам суседа належнай увагі, але Гнат не збіраўся супакойвацца. Пад вясковым супольным дубам ён сабраў сход сельскай грамады і запатрабаваў ад Пятра ліквідаваць тату. Пятро пачаў адмаўляцца, але іншы сусед Пятра, Максім, а за ім і ўвесь сход падтрымалі прапанову Гната. Пятро прыйшоў да хаты сам не свой. Але тата ягоны усё адразу зразумеў і пачаў збірацца ў лес. Папрасіў сына нічога шмат у лес з ежы не даваць. Але Пятро сабраў тату ўсё неабходнае і павёз яго ў лес. Там у гушчары ён зрабіў яму будан, шалаш з яловых галінак, распаліў вогнішча, пакінуў тату ежу і пітво. Праз суткі ўночы Пятро таемна пайшоў пешшу ў лес, забраў тату і на сваіх плячах на гершкі у творы прынёс яго да хаты. У хаце сын зрабіў яму надзейныя сховы, адгарадзіў частку кладоўкі для харчавання, камора ў творы, падтаемны пакой, зрабіў з каморы пралазы на гарышча у падпамосце і на падворак. У цёмную ноч таемна тата мог нават пахадзіць па свайму падворку. У той год здарыўся вялікі недарод, неўраджай. Меркавалі, што дацягнуць неяк да сяўбы на старых запасах. Але ў дадатак яшчэ і суседзі напалі. Ад суседзяў адбіліся, але падчас вайны у пажарах загінулі і запасы. Зноў сабраўся пад супольным дубам сход грамады. Народ ад безвыходнасці ўжо намерваўся развітвацца з жыццём. Пятро пасля сходу прыйшоў з навіной да таты. І той даў параду сыну. Ідзі ды скажы людзям, каб раскрылі часткова стрэхі, ды абмалацілі снапы, бо раней на выпадак неўраджаю стрэхі накрывалі неабмалочанымі снапамі. Пятро пайшоў да людзей і падзяліўся гэтай прапановаю. Гэтым сакрэтам падзяліліся і з суседзямі. Пасеялі збажыну. Яна добра ўзышла, ды пачала набіраць сілу. Але надышло новае няшчасце. У край прыйшоў велікан, вораг людзей, ды пасяліўся ў пасеяным жыце з намерам з'есці потым і жыта, і людзей. Частка людзей пачала пратэставаць, але велікан злавіў іх і з'еў, каб застрашыць астатніх.
Вялікая роспач увайшла ад гэтага ў сэрцы людзей. Зноў прыйшоў Пятро да нямоглага таты. І бацька параіў сыну адправіць да велікана дзяцей, асабліва сірот людзей, з'едзеных веліканам, і каб яны няспынна маліліся каля ягонага палаца. Бо нічога мы з ім, веліканам, не зробім сілаю. Калі Пятро выказаў гэтую прапанову сходу, то зноў з крытыкай выступіў Гнат, які заявіў, што і ён сілаю не змагаецца з ворагам, а носіць яму падарункі. На гэта Пятро адказаў Гнату, што ў адказ на гэтыя падарункі велікан проста з'есць яго апошнім. Зрабілі так, як прапанаваў згодна парады свайго бацькі Пятро. І дзеці штодзень плакалі ды маліліся пад палацам велікана. А паколькі палац месціўся на асіне, то ад сірочых слёз асіна пачала сохнуць, але цярпення ў шмат каго не хапала. І людзі пад кіраўніцтвам Гната зноў кінуліся да Пятра з патрабаваннем вынікаў гэтых малітваў. На што Пятро адказаў, гледзячы на дрэва: «А вы цярпення майце». І вось уначы падступіла навальнічная хмара, наляцеў ураган. Пярун так ударыў дрэва, на якім месціўся каменны палац ворага, што яно зламалася, палац разбурыўся, і камяні пахавалі пад сабой велікана. І ўстала панад магілай ворага вясёлка. Людзі сабралі багаты ураджай, засыпалі збожа ў сусекі, велікана пазбавіліся, з суседзямі спакойна, усё добра. Але зноў сабраў сход Гнат, ды павёў людзей з добнямі ды камянямі да хаты Пятра. «Не сваім розумам ты ўсё гэта дабро робіш!» — крычыць, «а розумам чорнай сілы!» На што Пятро адказаў яму: «Так, не сваім, а розумам майго таты». Пасля гэтага людзі і адмянілі стары закон і ўсталявалі новы закон.